Свет веселый, яркий алле, тут рознае бывае. Калі пачнецца дым, рой імгненна прымчыць. Лезь паклічам, а ён ужо тут. Не дасць агню нас крануць. І калі убачым агонь, зможам мы захоўваць спакой. Бо прыйдзе рой, мы вучымся бяспечна, з камінам жыць і свечкай. Настаўнік дапаможа, скажа рой, што нельга, што можна, што рабіць, як ратавацца, калі рэчы загарацца. І пажарную бяспеку лёгка і без паспеху вывучым. Пожарная бяспека з роем. Страшный землятрус. А дзе я паклаў насенне? А дзе? А не, што гэта было? Хутчэй бы убачыць новую рухомую фігурку суперцмока. Юху! Пітер! Пачакай! Ужо ёсць новая фігурка суперцмока. Ага, вось яна. Ого! Новенькое абмежаванае выданне суперцмока са шклоачышчальнікамі. Ён неймаверны! Дайце мне такога! Хвілінку, зараз вярнуся. Добра! Ён будзе каралём маіх дыназаўраў. Ха-ха! Дакладна! Землятрус, праўда? Праўда! Усё як задрыжэла! Землятрус, гэта сур'ёзна. Што там? О, не! Што робіцца? Дзеці! Пітер, сюди! Гей, ти там як? Я ў парадку. А ты? Ага, я таксама. Што здарылася? Пітер! Джоні! Мы тут! Там нехта ёсць? Добра, што вы ў парадку, трымайцеся. Я выключу ратавальнікаў. Вось, можете ехаць. Дзякуй, вялікі рой. Магло быць і горш. Дзядуля! Са мной усё добра. А? Рой, у нас здарэнне. Пітер і Джоні захраслі ў краме цацак. Паспяшайся туды. Ясна. Ембер, разбярэйся тут. Так, едь. Ну і ну. Чаму яна не рухаецца? Не спыняйся! Слухай, мы што тут, до канца жыцця? Чаго? Вядома, не. Напэўна. Джоні, паглядзі! Фігурка суперцмока нас абараняе! Суперцмок! Суперцмок, ратуй нас! О, не! Трымайся!
Усё добре? Рой! Джоні, ми вижили! Я такі щасливий! Землятрус – гэта від прыродных катастроф. А цяпер паслухайце, што рабіць падчас землятрусаў. У гэты час зямля трасецца і будынкі могуць пашкодзіцца. Але не трэба выбягаць з іх стрымгалоў. Лепш схавайцеся пад сталом або чымсьці іншым. Калі нічога няма, сядайце на падлогу спінай да сцяны. Накрыйце галаву падушкай або коўдрай. Калі сцены пашкоджаны, дзверы могуць не адчыніцца. Каб не захраснуць, адчыніце дзверы, як толькі адчулі землятрус. Калі вы на вуліцы, адыдзіце ад таго, што можа ўпасці. Знайдзіце адкрытае месца. Вам ясна, сябры? Так! Ага, землятрусы вельмі страшныя. Зямля рухаецца, а навокал усё дрыжыць. І мы ўсё гэта бачылі. Землятрус! Зусім не смешна! Так, землятрусы страшныя! Шчыра дзякуем Мацею Маланцыялі-Неваяйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сяргею Адзянцу, Сяргею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.